Наш арганізм складаецца з трыльёнаў клетак. І адна з самых важных спраў, якімі гэтыя клеткі займаюцца, яны вырабляюць бялкі, таму што бялкі гэта будаўнічы матэрыял усяго арганізму. А вось гэты сінтэз бялкоў, ён атрымае сінтэз бялкоў, сінтэз бялкоў. Вітаю, я Аня, і я біёлаг. Вітаю, а я Міша, я не. І з вами зноў Біябурбалка. Падкаст пра біялогію, прыроду, навакольнае асяроддзе і не толькі. Тыя, хто слухаў наш мінулы сезон, ужо ведаюць, што мы цікавімся прэміямі і нобелеўскай, і шнобелеўскай. І гэтым разам хочам абмеркаваць сёлетнюю нобелеўскую прэмію па медыцыне і фізіялогіі. Бо яна зноў дасталася каму? Біёлагам, як і ў мінулым годзе, пра які, дарэчы, у нас таксама ёсць выпуск, і шмат у якіх яшчэ гадах. А менавіта амерыканскім біёлагам Віктару Эмбарасу і Гэры Раўкуну. З наступнай фармуліроўкай. За адкрыццё мікраРНК і яго ролі ў посттранскрыпцыйнай рэгуляцыі генаў. Так, слухай, ўсё, у прынцыпе, зразумела. У мяне толькі 3 маленькія пытанні. Што такое рэгуляцыя генаў? І што значыць, што яна посттранскрыпцыйная? І яшчэ можна, што такое мікраРНК таксама даведацца. Я радая, што ўсё астатняе табе зразумела. Давай тады узгадваць, пра што мы казалі ў мінулым выпуску пра нобелеўскіх лаўрэатаў. Давай. Наш арганізм складаецца з трыльёнаў клетак. І адна з самых важных спраў, якімі гэтыя клеткі займаюцца, яны вырабляюць бялкі, таму што бялкі гэта будаўнічы матэрыял усяго арганізму, а таксама яны выконваюць ролю каталізатараў усіх хімічных рэакцый, якія адбываюцца ў нашым арганізме. Сінтэз бялкоў адбываецца ў цытаплазме клетак з дапамогай рыбасом. Рыбасомы – гэта кухары нашай клеткі, якія гатуюць бялок. Але каб прыгатаваць бялок, ім патрэбны рэцэпт. Гэты рэцэпт захоўваецца ў спецыяльнай малекуле – ДНК. А ДНК, кулінарная кніга нашага арганізма, захоўваецца ў ядры клеткі. У ДНК знаходзяцца гены, і адзін ген – гэта рэцэпт аднаго бялку. Так, я памятаю яшчэ з мінулага сезона, што саму гэтую ДНК, гэты арыгінал рэцэпта, з ядра нельга выносіць, каб не пашкодзіць. Гэта як такая рэдкая кніга, якую можна толькі пагартаць у чытальнай зале, сфоткаць, магчыма, але забраць дадому нельга. Так. Ты калі сказаў пра рэдкую кнігу, я падумала, што і сфоткаць таксама гэта пад пытаннем. Я сказаў, магчыма. Так, але ДНК фоткаць сапраўды магчыма. І гэта робяць спецыяльныя бялкі, РНК-полімеразы, якія капіруюць інфармацыю, запісаную ДНК, на малекулу матрычнай, або яшчэ яе называюць інфармацыйная РНК. Гэты працэс капіравання інфармацыі называецца транскрыпцыя. Далей, гэтая копія матрычнай РНК ўжо можа пераносіцца з ядра ў цытаплазму клеткі, дзе яе знаходзяць рыбасомы, і на падставе інфармацыі, якая ў ёй запісана, будуюць бялкі. І гэты працэс ўжо называецца трансляцыя. То бок, спачатку ад ДНК інфармацыя капіруецца на матрычную РНК, а пасля на падставе інструкцыі з гэтай РНК рыбасомы робяць патрэбныя бялкі. Так. І гэта называецца цэнтральнай догмай малекулярнай біялогіі. Раней лічылася, што рух інфармацыі адбываецца толькі ў адным накірунку. Ад ДНК на матрычную РНК і з матрычнай РНК на бялок. Цікавая назва цэнтральная догма. Мяне слова догма, ведаеш, асацыюецца хутчэй не з біялогіяй, а там з рэлігіяй. Нешта такое, што трэба верыць, пытанняў асабліва не задаваць і што не патрабуе пацверджання. Так, насамрэч гэтую догму сфармуляваў Фрэнсіс Крык яшчэ ў 1958 годзе.
Гэта адзін з людзей, які атрымаў Нобелевскую прэмію за вынаходжанне структуры ДНК, і потым ён казаў, што ён не зусім-то і ведаў дакладна, што такое догма, але яму спадабалася гэтае слова і хацелася зрабіць нейкі слоган для малекулярнай біялогіі на падставе свайго вынаходніцтва. Ну, у мяне таксама такое бывае. Даведаўся новае прышпільнае слова, і хочацца ў кожны сказ яго уставіць. Так. І як гэта звычайна ў біялогіі адбываецца, потым выявілася, што гэта не тое, што не догма, гэта правіла, з якога шмат выключэнняў. І зараз вучоныя ўжо ведаюць шмат шляхоў перадачы інфармацыі ў зваротным кірунку. Напрыклад, з РНК некаторыя вірусы, яны называюцца рэтравірусы, такія як вось вірус ВІЧ, яны могуць чытаць інфармацыю і пабудаваць ДНК, то бок з копіі напісаць зноў кніжку. Ці, напрыклад, ёсць перадача паміж бялкамі інфармацыі, ёсць такія прыённыя захворванні, калі адзін сапсаваны бялок датыкаецца да нармальнага бялку і як зомбі перадае яму сваю хваробу, то бок сваю структуру, і другі бялок становіцца такім жа сапсаваным, і гэта ўсё адбываецца без удзелу генаў і без удзелу ДНК і РНК наогул. Ага, ну пра прыёны я памятаю, я чытаў пра хваробу куру, здаецца, якая была вялікай праблемай там недзе ў Папуа-Новай Гвінеі. Вось гэта яна і ёсць. Канібалізм і іншыя такія. Да, там, калі, ладно, ўжо праспойлерым, наогул пагугліце, хто нас слухае, у нас выпуск не пра гэта, але там людзі елі чалавечы мозг, і ў ім былі сапсаваныя бялкі. І гэтыя сапсаваныя бялкі псавалі бялкі ў людскім арганізме потым. Вось. І вось так гэтая хвароба перадавалася, так. А ёсць яшчэ шмат варыянтаў узаемадзеяння паміж сабой РНК, якія таксама першапачаткова не прадугледжваліся вось у цэнтральнай догме, якую прапанаваў Крык. Вось сёлетнія лаўрэаты Нобелевскай прэміі Амбрас і Раукан, яны яшчэ ў 1993 годзе выявілі, што клетцы наогул не ва ўсіх выпадках трэба чытаць гэтую РНК-копію, якую яна зрабіла са сваёй ДНК, і гатаваць па гэтаму рэцэпту бялок. А што клетка тады робіць з гэтай РНК? Вось яна проста бярэ гэтую РНК-копію, яна яе рэжа пэўным чынам на кавалкі і выкарыстоўвае для рэгуляцыі працы ўласных генаў. Ага. Ну, засталося яшчэ высветліць, што такое рэгуляцыя генаў. То бок гэта не проста ты гатуеш па рэцэпце, але нешта ты можаш яшчэ і змяняць у тым, як яны працуюць. Так, сапраўды. І гэта тое, чым зацікавіліся ў першую чаргу вучоныя, калі быў адкрыты гэты механізм перадачы інфармацыі ДНК і РНК-бялок. Таму што у кожнай клетцы нашага арганізма ёсць ядро, і ў ім захоўваецца інфармацыя ў ДНК пра ўвесь наш арганізм. То бок там гены і пра, не ведаю, колер валасоў і вачэй, і пра тое, як выпрацоўваць саляную кіслату ў страўніку, і шмат яшчэ пра што. А адкуль тады кожная асобная клетка ведае, што яна за клетка і што яна павінна рабіць? Ці ёй там трэба вырабляць саляную кіслату для страўніка, ці яна адказвае за пігменты ў вачах, ці нешта яшчэ робіць, калі яна захоўвае всю гэту інфармацыю пра ўвесь арганізм? Вось, у тым і пытанне. Чаму? Дзякуй Богу, што так не атрымоўваецца, але чаму саляная кіслата ў нас у вачах не выпрацоўваецца, калі там ёсць гэтыя гены? І клеткі ведаюць якраз-такі дзякуючы рэгуляцыі працы генаў. То бок у клетках зроку адключаныя гены, якія адказваюць за бялкі, якія потым будуць каталізатарамі сінтэзу вось гэтай салянай кіслаты, якая нам патрэбна, напрыклад, у страўніку. Так? І наадварот, у страўніку не патрэбныя бялкі зроку, таму гены бялкоў зроку ў клетках страўніку адключаныя.
То бок гены можна ўключаць і выключаць, як святло. Так, і гэта называецца геннай рэгуляцыяй. Клетка вырашае, якіх гены ёй патрэбна ўключыць у залежнасці ад таго, якія функцыі яна выконвае. І якія функцыі яна будзе выконваць, таксама вырашаецца арганізмам за конт агульнай праграмы, прапісанай у ДНК клеткі, дзе прапісана, якія гены на якіх этапах развіцця арганізму трэба ўключаць і выключаць. Ну, здаецца, я зразумеў. У нас у розных клетках розныя патрэбы, і з-за гэтага адбываецца рэгуляцыя генаў. Так, з-за гэтага адныя гены ўключаныя ў адных клетках і выключаныя ў іншых. А яшчэ генная рэгуляцыя патрэбна для таго, каб арганізм мог прыстасоўвацца да змяненняў навакольнага асяроддзя. Напрыклад, я думаю, ты чуў, магчыма, пра назіранні за блізнятамі, якія былі генетычна абсалютна ідэнтычныя, але за кошт таго, што яны выраслі ў розных сем'ях і ў розных умовах, у дарослым жыцці яны выглядалі па-рознаму. Таксама ў іх былі розныя праблемы са здароўем. Я памятаю, нават калісьці чытаў пра даследаванне з блізнятамі, дзе адзін быў веган, а другі еў мяса. І разглядалі, як гэта ўплывала на іх здароўе. Так. То бок гены вызначаюць не ўсё. І акрамя ДНК ёсць яшчэ ўплыў навакольнага асяроддзя, лада жыцця, там харчаванне, фізічныя нагрузкі, іншых такіх фактараў. Так, нават клімат ўплывае ці ўзровень забруджвання навакольнага асяроддзя. І гэта таксама адбываецца праз рэгуляцыю генаў. А як гэта рэгуляцыя адбываецца? Чаму адна і тая ж ДНК можа па-рознаму працаваць у залежнасці ад таго, у якой клеткі якія патрэбы, ці якія там фактары знешняга асяроддзя? Ну, ёсць розныя механізмы, як гэта можа адбывацца. Напрыклад, ДНК насамрэч гэта такая ланцужыковая малекула. Уяві сабе, у кожнай клетцы нашага арганізма прыкладна 2 метры ДНК. Нічога сабе. І вось, каб яе туды змясціць, яе, зразумела, трэба было вельмі шмат разоў скруціць. І у нас у клетках ёсць спецыяльныя белкі, на якія гэтая ДНК намотаная. І мы атрымуем клубочак, гэты клубочак таксама зварочваем і так некалькі разоў. Калі гэты клубочак ДНК, ён вельмі шчыльны, то сшытваць такую ДНК цяжэй. І для белкоў РНК-полімераз капірваць інфармацыю з ДНК на РНК цяжка, таму што яны проста не могуць да яе падступіцца. А калі ён больш рыхлы, гэты клубок, то і капірваць такую ДНК лягчэй. І вось у клетцы ёсць спецыяльныя хімічныя працэсы, якія рэгулююць гэтую шчыльнасць клубка. І атрымоўваецца, што гены, якія зараз не патрэбныя, яны упакаваныя шчыльна. А гены, якія зараз выкарыстоўваюцца, яны упакаваныя больш рыхла. Ага. І ёсць яшчэ адмысловыя бялкі, яны называюцца фактары трансляцыі, якія сядаюць на ДНК у пачатку гена і даюць інфармацыю вось гэтаму ферменту РНК-полімеразе пра тое, якія гены счытваць, з якіх рабіць РНК-копію, а якія павінны маўчаць. То бок, калі фактары трансляцыі сядзяць на гене, значыць, яго трэба счытваць. Калі іх там няма, то не трэба. Зразумела. А яшчэ ёсць такі варыянт, калі гены ўжо счыталіся, то бок транскрыпцыя ўжо адбылася. Але матрычная РНК, якая атрымалася ў выніку гэтай транскрыпцыі, яна потым можа разбурыцца, і белок усё роўна не будзе сінтэзаваны. Гэта якраз пра гэта ж была фармуліроўка, чаму далі прэмію за посттранскрыпцыйную рэгуляцыю. Так? Так, менавіта. Посттранскрыпцыйная рэгуляцыя – гэта рэгуляцыя актыўнасці генаў, якая адбываецца ўжо пасля таго, як з ДНК зрабілі гэтую копію матрычнай РНК. Менавіта за адкрыццё працэсу такой рэгуляцыі з дапамогай мікра-РНК Раўкан і Эмбрас і атрымалі эту Нобелевскую прэмію. А я, дарэчы, пра іх крыху пачытаў і магу вось распавесці. Мне было вельмі цікава, таму што пра іх біяграфію я зусім нічога не ведаю. Ты ведаеш, цікава, калі чытаеш іх біяграфію, думаеш, як па-рознаму могуць людзі прыйсці да навукі.
Вось Віктор Эмбрас, у яго бацька з Польшчы, ён, дарэчы, навучаўся ў старэйшых класах у Вільнюсе, але калі пачалася другая сусветная вайна, ён адтуль з'ехаў і праз пэўны час патрапіў у палон да немцаў. 5 год утрымліваўся ў працоўным лагеры. Калі яго вызваліла амерыканская армія, то ён пэўны час працаваў на яе перакладчыкам, а пасля сам з'ехаў у Злучаныя Штаты і стаў фермерам. І Эмбрас, і Віктар, яны ўсе Эмбраса, і Віктар вырас у выніку на малочнай ферме. У яго было 7 братоў і сясцёр. Нешта мне гэта нагадвае. Падобна крыху да гісторыі Катлін Карыка. Ну, дарэчы, так, нобелеўская лаўрэатка мінулага года таксама вырасла, я не памятаю, ці то на ферме, але прынамсі ў такім вясковым асяроддзі. Ну і вось, нягледзячы на тое, што вырас ён на малочнай ферме, ён паступіў вучыцца на біялогію ў Масачусетскі інстытут тэхналогій у Бостоне. Нічога сабе, не самы захудалы універсітэт. Мякка кажучы, так. І скончыў там яшчэ і дактарантуру ў выніку. А вось Гэри Раўкан, ён нарадзіўся ў Каліфорніі, у горадзе, у такой інтэлігенцкай сям'і. Ён з дзяцінства захапляўся навукай і папрасіў бацькоў нават набыць яму мікраскоп і тэлескоп. Адначасова? Так, адразу абодва, бо ён, здаецца, не мог вызначыцца, яго цікавяць вельмі дробныя ці вельмі вялікія рэчы. І як набылі? Так, набылі і тое іншае. Нічога сабе. Але ў выніку ён зацікавіўся ввогуле электронікай і паступіў ва ўніверсітэт на электраінжынера. Правучыўся крыху на электраінжынера, вырашыў, што гэта таксама не яго, і па факце скончыў універсітэт па біяфізіцы. Але так атрымалася, што спачатку ён не займаўся навукай, бо ён не знайшоў працу па спецыяльнасці. Замест гэтага ён уладкаваўся ў нейкі кааператыў і высаджваў дрэвы. Бо дрэвы ён любіў, праблема толькі ў тым, што сама праца была вельмі фізічна цяжкая. Таму праз пэўны час ён звольніўся і год вандраваў па паўднёвай Амерыцы. То бок такі гэп-ер, калі вырашаеш, што табе рабіць далей. Ну так, звычайна, праўда, яго бяруць пасля сканчэння школы, у яго атрымалася крыху пазней. І вось пражыўшы год у паўднёвай Амерыцы, ён вярнуўся ў Штаты, паступіў у аспірантуру і хацеў вывучаць спачатку малекулярную біялогію раслін. Я зараз думаю пра амерыканскую армію. А як іх прызываюць у армію? Чаму вось іх не забіраюць? Драфт. Латарэя. Ясна. Я цяпер, флешбекі з усялякіх серыялаў пра латарэю і пра В'етнам я зараз, успамінаю, але ясна. Ну вось гэта якраз у тыя часы так і было. Сучасная амерыканская армія, наколькі я ведаю, складаецца з тых, хто сам добраахвотна запісаўся з нейкіх там кар'ерных пабуджэнняў ці яшчэ чаго. Але, тэарэтычна, калі ўзнікае такая патрэба, то дзяржава можа зноў распачаць гэты драфт, гэтую латарэю. Але вяртаемся да Гэри Раўкана. Ён, што я там казаў, хацеў вывучаць малекулярную біялогію раслін. Але лёс у яго склаўся крыху інакш. Ён пачаў працаваць напрыканцы 80-х у лабараторыі Роберта Хорвіца, зноў-такі у Масачусетскім інстытуце тэхналогій. І Хорвіцу, дарэчы, таксама ў свой час далі Нобеля за даследаванне чарвячка Цинерабдитис элеганс. І менавіта з гэтым чарвячком таксама у ягонай лабараторыі пачаў працаваць Раўкан. І там ён пазнаёміўся і з Эмбрасам. То бок, адзін чарвяк прынёс Нобелеўскую прэмію ажно 3 навукоўцам. Не кожны, ведаеш, від чарвяка можа пра сябе такое сказаць. Гэта дакладна. І вось я чытаў, у мяне ўзнікла пытанне, чым гэты чарвяк такі цікавы. З таго, што я памятаю, гэта тое, што, па-першае, ён вельмі маленькі, у яго даўжыня недзе 1 міліметр, і лёгкі з-за гэтага для даследаванняў, яго лёгка разводзяць, яму не трэба шмат ежы, і пры гэтым ён шматклеткавы арганізм. То бок на ім можна вывучаць якраз такі гэтыя працэсы геннай рэгуляцыі. Ён нематода, то бок круглы чарвяк, ён наш далёкі сваяк, можна так сказаць. А яшчэ у дарослым выглядзе у яго целе заўсёды роўна 959 клетак. Гэта пра саматычныя клеткі, якія менавіта
будуюць цела, а не сперматазоіды і яйкаклеткі. Ага. Яшчэ біёлагі ведаюць, колькі ў яго генаў. Іх каля 20 тысяч. І закон таго, што у яго сталая колькасць клетак, можна назіраць гэтыя працэсы дзялення клетак і дыферэнцыяцыі, калі гэты чарвячок развіваецца ад зіготы да дарослага чарвячка, і тое, як гэтыя клеткі дзеляцца і колькасць гэтых дзяленняў, яна таксама будзе сталая. Таму што ўсё вядзе да гэтай лічбы 959. І калі нешта ў працэсах рэгуляцыі працы генаў збіваецца, то гэта даволі лёгка заўважыць. Ну вось, Раўкан і Эмбрас даследавалі гэтага чарвячка. Кожны з іх даследаваў першапачаткова адзін ген. Раўкан даследаваў ген, які называецца Lin14, а Эмбрас даследаваў ген Lin4. І вось яны заўважылі, што калі ў адным з гэтых генаў здараецца пэўная мутацыя, то чарвяк перастае нармальна развівацца. Бо гэтыя гены Lin4 і Lin14 адказвалі за пераход чарвячка з адной лічынкавай стадыі на іншую. І калі любы з іх ламаўся, то гэты пераход не адбываўся. А яшчэ яны заўважылі адну цікавую рэч. Калі пачынае актыўна працаваць ген Lin4, то Lin14 робіцца менш актыўным. То бок, па ягоным рэцэпце у клетцы выпрацоўваецца менш бялкоў. Амбрас і Раўкан, якія ўжо ведалі тады пра бялкі, фактары транскрыпцыі, пра якія мы вам расказвалі, яны падумалі, што гэта нейкі цікавы прыклад негатыўнай рэгуляцыі. Калі вось ёсць ген Lin4, з яго счытваецца бялок, і гэты бялок нейкім чынам уплывае на ген Lin14, так што ён перастае працаваць. То бок, чым больш бялку Lin4, тым менш павінна быць бялку Lin14. Ну, так яны думалі, але вось калі яны пачалі шукаць гэты белок Lin4, яны яго не знайшлі. Так, і яны высветлілі, што гэты ген Lin4, ён не з'яўляецца рэцэптам бялку. Ага, і вось гэта якраз тое, што супярэчыць той цэнтральнай догме, што спачатку з ДНК счытваецца РНК, а пасля на падставе РНК вырабляецца бялок, так? Так, але не зусім супярэчыць, таму што ДНК гэтага гена Lin4, яна счытвалася ў РНК. Але гэтая РНК, яна потым наразалася на маленькія кавалачкі. І гэтыя маленькія кавалачкі, яны чапляліся за матрычную РНК, якая счытвалася з гена 14. І яны давалі сігнал спецыяльным бялкам клеткі, якія прыходзяць і разбураюць матрычную РНК, да якой яны прывязаліся наогул. То бок знішчаюць яе і не пакідаюць аніякай магчымасці пабудаваць гэты бялок. І вось гэтыя маленькія, але вельмі агрэсіўныя кавалкі РНК называюцца мікраРНК. Так. Эмбрас і Раўкан вырашылі назваць іх мікраРНК, таму што яны былі вельмі маленькія, значна карацейшыя за ўсе дагэтуль вядомыя тыпы РНК. Ну, тады засталося толькі разабрацца, чаму гэта адкрыццё было такім важным, што за яго далі Нобелеўскую прэмію. Ну, па-першае, гэта быў цалкам новы, невядомы дагэтуль механізм рэгуляцыі працы генаў. І гэта настолькі была нечаканая інфармацыя, што спачатку нават думалі, што яно працуе толькі ў чарвячка. Але потым Амбрас і Раўкан знайшлі такія паслядоўнасці ў шмат якіх арганізмах, уключаючы чалавека. І наогул зараз мы ведаем, што развіццё нашых клетак і тканак немагчымае без мікраРНК. І зараз ужо ёсць база дадзеных з тысячамі такіх мікраРНК і тысячамі генаў, якія яны рэгулююць. Ну і па-другое, гэта вельмі важна для медыцыны, таму што паломкі гэтага механізма мікраРНК рэгуляцыі, яны вядуць да развіцця хвароб, і гэта такія сур'ёзныя хваробы, як прыроджаная страта зроку, слыху, хваробы шкілету і, канешне ж, рак. І звыш мэта такіх даследаванняў мікраРНК гэта
выпрацаваць лекі, якія б утрымлівалі мікраРНК, якія можна дастаўляць да канкрэтных клетак, і ў гэтых клетках мікраРНК будуць выключаць паламаныя гены. І гэта дае вялікую надзею. Ну, дзякуй, ты адказала на ўсе пытанні, якія ў мяне былі. Якую з гэтага ўсяго мы выносім мараль? Ну, па-першае, для мяне мараль у вывучэнні любых працэсаў геннай рэгуляцыі пра тое, што гены вызначаюць не ўсё. То бок тыя рэцэпты, якія прапісаныя ў тваёй ДНК, гэта не адзінае, што ўплывае на твае прыкметы, то бок на тое, як ты будзеш выглядаць, якія ў цябе будуць хваробы, ці будуць у цябе нейкія здольнасці. Таму што ёсць яшчэ шмат фактараў, як унутраных у нашым арганізме, так і знешніх. Это наша асяроддзе, наш лад жыцця, той жа ўзровень забруджанасці асяроддзя, якія ўплываюць на тое, як гэтыя рэцэпты ў генах будуць счытвацца і ці будуць успадкаваныя намі прыкметы праяўляцца. Таксама даследаванне сёлетніх нобелеўскіх лаўрэатаў падкрэслівае, што ў навуцы няма догмаў. І, прынамсі, у біялогіі, калі ёсць правілы, то заўсёды знойдуцца да іх выключэнні. Чым больш ты даследуеш, пераправяраеш, удакладняеш, тым больш новага ты знаходзіш. Вельмі трапная, мне здаецца, мараль. У мяне ёсць яшчэ такая міні-мараль. Такая думка, якая з'явілася ў мяне, пакуль я чытаў пра жыццёвы шлях Раўкана, які цікавіўся ў дзяцінстве і космасам, а пасля цікавіўся электратэхнікай, а пасля зацікавіўся раслінамі, падарожжамі, і ў выніку атрымаў нобелеўскую прэмію за даследаванне генаў у маленькага чарвячка. Вось у нашым грамадстве ёсць такая рэч, што мы ўвесь час, напрыклад, пытаемся ў дзяцей, кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш, куды ты хочаш паступаць. Нібыта мы чакаем, што ўжо ў падлеткавым узросце все павінны мець план на ўсё жыццё. Але жыццё можа падносіць шмат адкрыццяў і змяняць нашыя планы самым нечаканым чынам, у тым ліку і ў лепшы бок. Таму вось для мяне такая выснова, што ніколі не позна зацікавіцца ці заняцца нечым новым. Мне твая міні-мараль таксама вельмі спадабалася, і я б не сказала, што яна міні. Яна была міні, калі б я карацей яе сфармуляваў. Тады на гэтым сёння ўсё. Так, дзякуй, што слухалі. Так, дасылайце нам свае пытанні пра біялогію і навакольнае асяроддзе і да сустрэчы ў новых выпусках. Да сустрэчы.